Кароткія гісторыі пра катоў, вялікіх і маленькіх, рэальных і выдуманых. Прывітанне, я Бандзі. Прапаную сёння паслухаць гісторыі пра катоў, якія распавядзе мой сябар, кот вучоны. Даўным-даўно, каля 14 тысячаў гадоў таму, наш продак, блізкаўсходняя котка, вырашыла жыць побач з людзьмі. Гэта адбылося ў старажытнай Месапатаміі, у даліне дзвюх рэк Тыгра і Еўфрата. На гэтай мапе, мой дарагі сябра, ты бачыш урадлівы паўмесяц. Гэта тое месца, дзе людзі ўпершыню пачалі весці аселы лад жыцця і займацца сельскай гаспадаркай. Побач з запасамі збожжа неўзабаве пасяліліся мышы. А там, дзе мышы, самае месца жыць разумнаму кату. У міжрэччы узніклі першыя ў гісторыі чалавецтва гарады і краіны. Такія, як, напрыклад, Шумер. Менавіта ў шумераў упершыню з'явіўся міф аб сусветным патопе. Гэта, вядома ж, не дзіўна, бо яны жылі ў даліне паміж дзвюма рэкамі. Адзін мудры чалавек, якога багі папярэдзілі аб будучай катастрофе, пабудаваў вялікае судна – каўчэг. Падчас патопу ў ім схаваліся людзі і мноства розных жывёлінаў. З сабой на каўчэг чалавек узяў запасы збожжа і іншых прадуктаў. І, канечне ж, у іх завяліся мышы. Спалохаўшыся, што мышы з'ядуць усе запасы, чалавек стаў прасіць багоў аб дапамозе. Тыя пашкадавалі яго і загадалі аднаму з львоў чхнуць. Так з'явілася першая котка. Мілы мой дружа, вядома, ты зразумеў, што гэта проста прыгожая казачка. Шумеры не абагаўлялі кошак, але да нас дайшла шумерская прыказка. Кошка цэніцца за тое, кім яна ёсць, а мангуст за тое, што ён робіць. Атрымліваецца, што шумеры шанавалі і паважалі котку не за практычную карысць, лоўлю мышэй, а бачылі ў нас годных павагі істотаў з багатым і таямнічым унутраным светам. Я б нават сказаў трансцэндэнтным, гэта значыць звышнатуральным або патойбаковым, які выходзіць за межы спасціжэння. Вельмі рэкамендую, мілы мой дружа, вывучыць і выкарыстоўваць гэтае слова трансцэндэнтны, каб здзіўляць усіх сваёй вучонасцю. Распавядаюць, што, убачыўшы сляды лапак ката на мокрай гліне, шумеры прыдумалі сваю клінапісную пісьменнасць. Яшчэ яны лічылі, што калі ў сне вы бачыце, што злавілі ката, вашае жаданне здзейсніцца. Разам са старажытнымі земляробамі коцікі рассяліліся па ўсім Блізкім Усходзе. Старажытным егіпцянам так падабаліся коткі, што яны іх абагаўлялі. Багіня кошка Бастэт была адным з самых шанаваных егіпецкіх бостваў. У індуізме у кожнага з багоў ёсць свая ўласная жывёла – вахана, якая возіць Бога і дапамагае яму ў цяжкіх сітуацыях. Котка – гэта вахана багіні Шаштхі, абаронцы дзяцей. А далёка ад Індыі, на поўначы Еўропы і ў Скандынавіі, людзі лічылі, што багіню кахання і вайны Фрэю возяць кошкі, запрэжаныя ў яе калясніцу. Кельты, якія жылі ў Брытаніі і Ірландыі, лічылі котак адначасова і магічнымі істотамі, і хатнімі ўлюбёнцамі. Распавядаюць пра аднаго селяніна, які ішоў дамоў і ўбачыў пахавальную працэсію. Вялікія каты неслі на плячах труну і плакалі: «Каціны кароль памёр». Здзіўлены селянін паспяшаўся да хаты і распавёў жонцы пра тое, што ён пабачыў. Пачуў гэты аповед іхні хатні кот і пракрычаў па-чалавечы: «Стары кароль памёр? Значыць, цяпер я новы кароль котак». І знік.
Ірландскага кашэчага цара звалі Ірусан. Гэта быў вялізны, памерам з быка, чорны кот. У Ірландыі людзі вельмі любілі сваіх паэтаў-песняроў, якіх называлі бардамі. Аднойчы на бяседзе ірландскі бард Шэнхан Торпейшт раскрытыкаваў усе стравы, якія яму паднеслі. Пасля працяглых упрошванняў Торпейшт пагадзіўся з'есці адно яйка, але яго сцягнулі пацукі. Раззлаваўшыся, бард заявіў, што ён выкпіць у сваіх песнях усіх катоў і іх караля за тое, што яны не збераглі ежу ад грызуноў. Пачуўшы такую пагрозу, Ірусан прымчаўся ў замак, раскідаў яго абаронцаў, схапіў барда і пацягнуў яго ў сваё логава. Так бы вялікі паэт і загінуў ганебна, але святы Кіяран здолеў спыніць ката і выратаваць барда. І ведаеце, што яму сказаў Торпейшт? Лепш бы мяне ўжо з'еў кот, але толькі б не вяртацца і не есці тую агідную ежу. А зараз давайте перанясемся на іншы бок зямнога шара, у Японію. У японскім фальклоры самымі вядомымі жывёламі-пярэваратнямі з'яўляюцца кіцунэ, ліса, танукі, янотападобны сабака і бакэнека, кошка. Бакэнекай можа стаць котка, якой больш за 13 гадоў, або яе вага перавышае 3 кілаграмы, або якая мае вельмі доўгі хвост. У апошнім выпадку хвост звычайна раздвойваецца, і такую кошку завуць некаматай. Бакэнека можа ствараць прывідныя агністыя шары і хадзіць на задніх лапах. Яна можа ажывіць памерлага чалавека, пераскочыўшы праз яго. Ці наадварот, адпомсціць за крыўду, праглынуўшы чалавека і прыняўшы яго аблічча. Японская котка Манекі-нека вядомая ва ўсім свеце. Яна сімвал поспеху і дабрабыту. Кажуць, што на пачатку 17 стагоддзя японскі храм Готаку-дзі у Токіё быў у жаласным стане. Нягледзячы на беднасць, яго настаяцель прытуліў бясхатнюю белую кошку па імю Тама. Аднойчы манах быў у смутку і сказаў Таме: «Кацянё, я не вінавачу цябе за тое, што ты не дапамагаеш. Урэшце рэшт, ты ўсяго толькі котка». Неўзабаве пасля гэтага міма храма праязджаў мясцовы князь І Наотака. Умаячыў моцны дождж, і князь схаваўся пад дрэвам. Кошка Тама выбегла да князя і стала паказваць лапкай на храмавыя вароты. Князь зайшоў у храм, і ў гэты момант маланка ударыла ў дрэва, пад якім ён толькі што хаваўся ад дажджу. Удзячны за выратаванне князь дапамог аднавіць свяцілішча. Храм захаваўся да нашых дзён. Кожную вясну у ім праводзяць цырымонію, прысвечаную котцы Таме, якую сімвалізуюць фігуркі Манекі-нека. А французы распавядаюць, што можна разбагацець, злавіўшы чорнага ката Матагота. Цёмнай ноччу трэба выйсці на бязлюднае скрыжаванне дарог, прывабіць свежай, укормленай курыцай чорнага ката і аднесці яго дадому, не азіраючыся. У хаце павінен стаяць стол з рознымі смачнымі стравамі. Кату трэба даць пасмакаваць кожную з іх. Матагот шчодра ўзнагародзіць вас, але памятайце, што пасля гэтага вы павінны адпусціць яго на волю. Ці звяртаў ты ўвагу, мой мілы сябра, што ў многіх паласатых катоў ёсць узор у выглядзе літары М на галаве? Егіпцяне лічаць яго знакам свяшчэннага жука-скарабея. Часам кажуць, што такія каты адзначаны рукой ісламскага прарока Магамета. Гэта, безумоўна, лухта. Навошта арабу Магамету выкарыстоўваць для гэтага лацінскую літару? Яго імя звычайна пішуць арабскай вяззю. Але котак у ісламскім свеце любілі. Яны часта жылі разам з навукоўцамі
ахоўваючы ад мышэй рукапісы і кнігі. Кошкі з літарай «М» на лобе шанаваліся і ў хрысціянстве, паколькі аднойчы котка сагрэла і супакоіла немаўля Хрыста. У знак удзячнасці Марыя напісала на лобе кошкі першую літару свайго імя. Але стаўленне хрысціянскай царквы да котак было супярэчлівым. З аднаго боку, святары, змагаючыся з паганскімі сімваламі, звязвалі кошак з д'яблам і ведзьмамі. У сярэднявеччы гэтыя жывёлы часта станавіліся ахвярамі забабонаў і жорсткага абыходжання. З іншага боку, коткі – гэта карысныя і ўлюбёныя хатнія гадаванцы і папулярныя персанажы ў мастацтве і культуры. З 80-х гадоў святую Гертруду Нівельскую пачынаюць называць заступніцай кошак. Можна выказаць здагадку, што яе абралі з-за таго, што на старадаўніх карцінах гэтая святая адлюстроўвалася з мышкамі каля ног. Я лічу, што Гертруда добра падыходзіць для ролі апякункі катоў. Яшчэ зусім маладой дзяўчынай яна адмовілася ад шлюбу з каралём, а ў сталым узросце яна перадала кіраванне сваім кляштарам іншай манашцы, каб нічога не замінала яе разважанням. Гэтак жа незалежна і загадкава паводзім сябе і мы, коткі. І, магчыма, менавіта дзякуючы таямнічай натуры нас так любяць людзі. На заканчэнне я хачу падзякаваць свайму лепшаму сябру, AI-дызайнер, які стварыў некаторыя карцінкі для гэтага кароткага аповеда, а таксама Вікіпедыі, невычэрпнай крыніцы інфармацыі пра ўсё на свеце, уключаючы коцікаў.